Сусвет, пачуй нас. Начинаешься ранка, а неба нема. Ты выходишь с дому, а дороги нема. Ты вдыхаешь на полные груди, а поветра нема. Ёсть турма, ёсть турма. Ёсть турма. Приказ НКВД 00486 об репрессировании и размещении предателей Родины. Мы требуем немедленно арестовать жен осужденных за шпионаж. У каждого должна быть карточка со списком родственников, детей, жен, престарелых родителей. Детям, которым больше 15 лет, признать социально опасными, а детям, которым больше 3 лет, забирать сразу после ареста. Калі я о 5:00 раніцы пачула званок, я адразу зразумела, што гэта па мяне. Двое вайскоўцаў, прад'явіўшы ордэр на мой арышт, паведамілі, што дзяцей забіраюць у дзіцячы дом. Потым адзін з іх падышоў да ложка, дзе спалі дзеці, і стаў зрываць са сцяны кілімкі. Няма нічога страшней за гора маці, якую пазбавілі дзіцяці. Па адну з жанчын прыйшлі ўвечары. Маці вырашыла не пакідаць сына. І сабраўшы валізкі для сябе і для дзіцяці, яна спадзявалася, што яны будуць разам. Але потым, у турме, калі ў яе дабралі сына, гэтая маці ў шоку пераблытала валізкі. Потым у камеры яна перабірала дзіцячыя рэчы і гучна размаўляла сама з сабой. У горы гэтая жанчына страціла розум, а хлопчык памёр у турме. Чё встали? Вагоны!
Маці з 24 груднымі дзецьмі, жонкі партыйных і савецкіх работнікаў Донбаса. Самі галодныя і распранутыя мы збіраем кавалачкі цукру, якія выдаюць нам на дзень, каб зрабіць для них салодкі кіпень. Але праблема ў тым, як перадаць гэту пасылку ў суседні вагон. Вакол рашоткі. Дзверы цяжка адчыняюцца 2 разы на дзень для перадачы дарожнага пайка. Вырашылі дамовіцца з маладым канваірам, якога звалі Вася. Радасці не было межаў, калі ён пагадзіўся. Іншыя мамы зайздросцілі мамам з немаўляткамі, бо тыя хаця б ведалі, што з іх дачкамі і сынамі. Расстанне з дзецьмі пры арышце было самым цяжкім выпрабаваннем для жанчын. Паміж сабой мы дамаўляліся, галоўнае не разраўціся. Таму што калі пачынала плакаць адна, услед пачынала раўці 300 жанчын. «6 января 1938 года в Алжир прибыла первая партия женщин с детьми до 3 лет. Дети будут жить в детских бараках за колючей проволокой. Матери смогут заходить в барак 2-3 раза в день на кормление на 15-20 минут. Пока матери на работе, за детьми будут смотреть бытовички. Женщины, осужденные за бытовые преступления». У матчыным лагеры нянькам было ўсё роўна на дзяцей. Бачыла, як они рабілі пабудку малым. Штурхалямі, ударамі па цельцах уздымалі іх з ненагрэтых пасцелей. Штурхаючы ў спінкі кулакамі, абсыпаючы грубай лаянкай, мінялі распашонкі. Падмывалі ледзяной вадой, а малыя нават плакаць не смелі. Малолетка! Яны толькі крахталі па-старачы і гукалі. Тварь! Гэта страшнае гуканне цэлымі днямі неслася з дзіцячых ложачкаў. Дзеці, якія павінны былі ўжо сядзець або поўзаць, ляжалі на спінках, падціснуўшы ногі да жывата, і выдавалі гэтыя дзіўныя гукі, падобныя на прыглушаны голубіны стогн. Сопляк! На 17 дзяцей прыходзілася адна нянька, якая павінна была карміць, мыць, апранаць дзяцей і ўтрымліваць палату ў чысціні. Сука! Яна пыталась полегчить себе задачу. Тварь! Аднойчы з кухні нянька прынесла пылаючы жарам кашу. Расклаўшы яе па місках, яна выхапіла першае, якое трапіла пад руку дзіця, заціснула яму рукі назад, прывязала іх ручніком да тулава і стала, як індыка, напіхіваць гарачай кашай. Лыжку за лыжкай, лыжку за лыжкай, лыжку за лыжкай, не пакідаючы яму час заклытаць. Тварь, мразь, малолетка, тварь, мразь, мразь, малолетка, тварь, сука, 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 сука! Лёсу такіх дзяцей не пазайздросціць. Ні цепла, ні любві яны не бачылі. Многія з іх не вытрымлівалі, хварэлі і гінулі. Нагоды лагернага жыцця крыху згладжвала прысутнасць нашых дзяцей. Але маці з жахам чакалі часа расстання з дзецьмі. Наступіў для мяне такі час. Женю забралі у Асакароўскі дзіцячы дом. Потым даведалася, што ён бяжаў да мяне. Яго злавілі і кінулі ў карцер, халодны падвал. Там Женя абмарозіў ногі.
по достижению 2-3 лет детей перевести в детские дома. Чё встали? Шевелитесь, ублюдки! Кармілі нас дрэнна, таму даводзілася лазіць па памыйніцах, падгадоўвацца ягадамі ў лесе. Многія дзеці хварэлі, паміралі, а яшчэ нас білі, прымушалі доўга прастойваць у куце на каленях за любое, самае маленькае свавольства. Аднойчы, падчас ціхага часу, я ніяк не магла заснуць. Цётка Дзіна, выхавальніца, села мне на галаву, і калі б я не павярнулася, магчыма, мяне б не было ў жывых. Нялёгкае дзяцінства было ў маіх дзяцей. Калі малымі яны раслі проста без маці і бацькі, то школьнікамі сталі разумець, што павінны саромецца сваіх бацькоў і нават ненавідзець іх. Бо дзядуля Сталін ніколі не памыляецца. З маленства ў садках дзяцей прывучылі любіць правадыра, за яго есці кашу, завучваць вершы і спяваць песні пра яго. Яго партрэты віселі на кожным кроку. Але яны ўсё пісалі, і пісалі, і пісалі сваім бацькам. Дорогі Іосиф Віссарыёнович, дапамажыце мне знайсці праўду. Майго бацьку пасадзілі ў 1937 годзе. Ён не вінаваты, яго катавалі і прымусілі падпісаць. Дазвольце яму паехаць у Москву, таму што моя мама нервова хворая, інвалід. У дзіцячым доме ўсё рабілася па камандзе. Сесть! Ставілі на стол вельмі гарачы борщ, да якога дзеці не маглі дакрануцца. Жрать! Праз некалькі хвілін прыбіралі і ставілі такую ж гарачую кашу. Быстрее! Як гучала каманда, і яе таксама прыбіралі. Аставалася толькі пайка хлеба, якую трэба было паспець з'есці. Встать! Таму што пры выхадзе правяралі і адбіралі ўсё, што заставалася ў дзяцей. Мамочка! Дорогая мамочка, пишу тебе письмо. Захварэла тётка Шарлотта. Вучуся я не вельмі добра, хаця і стараюся. Тут малю тебе картинку. Моцна цалую 10 раз у 10 степені. Ерта, П.С. Як ты думаешь, что-то помёр ці не? Добрый дзень, дарагая мама. Усяго 7 дзён таму споўнілася мне 15 гадоў. Ужо 15. Нават і не верыцца. Вядома, гэты дзень нічым не адрозніваецца ад іншых і быў падобны на ўсе астатнія. Увечары, калі легла спаць, я плакала. Я не ведаю, чаму. Мама, я ўжо не ўяўляю цябе.
Якая ты цяпер стала? Старенькая, напэўна. Я ж тады была зусім маленькая. Усяго 7 гадоў было. А зараз ужо 15. Мам, ведаеш, я уже не уяўляю, як гэта жыць з мамай. Добрый день, дорогая мамочка! Чему ты мне не пишешь письма? Мамачка, ты не ведаеш, дзе тата? Мамачка, я вельмі доўга хварэла стрыгучым лішаём. Мамочка, я живы и здоровы! Мамачка, ты писала, что у тебя нема паперы, я тебе дошлю. Мамочка, я с тобой вельмі сумую! Больш пісаць няма чаго. Больше писать нема чего. Больш пісаць няма чаго. У 1939 годзе з 350 дзяцей Карлага, якому падпарадкоўваўся Алжыр, памерлі 119 дзяцей. С 1941 по 1944 померла 924 детенка. З 1950 по 1952 год 1130 дзяцей. Хавалі дзяцей недалёка ад вёскі Далінка на поле, якое празвалі мамаччыны могілкі. Хавали, як правило, у агульных магілах, без трунаў. Узімку целы складалі ў вялікую бочку. Трупы закопалі ў зямлю толькі вясной, бо на 40-градусным марозе не браў ні лом, ні рыдлёўка. Часам месца пахавання навогул ніяк не адзначалася. Няхай гэта ніколі не паўтарыцца. Не паўтарыцца, не паўтарыцца, не паўтарыцца. Ніколі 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 не паўтарыцца, не паўтарыцца, не паўтарыцца. Ніколі! У нас в Беларусі бяда. Усе добрыя людзі ў турме, астатнія вельмі баяцца. І галоўнымі там сталі чорныя злыдні. Мои бацькі былі ў турме, таму што хадзілі на маршы. Калі моя мама была ў турме, ёй там без мяне было кепска, а я злавалася на ўвесь свет. І я крычала на ўвесь свет. І на маму, калі яна вярнулася. А раней я не была крыклівай. Я крычала, бо злілась, гневалася. Калі моя мама была ў турме, яна думала, як хутчэй выйсці. Яна мне гэта распавядала. Яна мяне так абняла, што ледзь не задушыла. Я нават спалохалася. Цяпер я рэдка крычу. Моя злосць сышла. Я хачу казаць усім, у каго бацькі яшчэ ў турме. Гэта забудзецца, і мы зноў будзем вясёлым. Я прыйшоў са школы дадому. Мы з братам глядзелі тэлевізар. Пастукалі ў дзверы, і мама адкрыла. Гэта былі следчыя. Яны былі апранутыя ў бронекамізэлькі і са зброяй чалавек 5. Яны былі... У іх былі балаклавы чорнага і зялёнага колераў, а адзін з іх быў з алюмініевым шчытом, каб абараняцца ад зброі. Да гэтага мама казала, што нешта не так. Яна нервавалася, але пусціла іх. Яны пачалі глядзець ва ўсіх скрынях, пыталіся пра дроны. Мама казала, што у нас нічога няма. А я за ўсім гэтым назіраў і моцна хваляваўся. А самае страшнае, што таты дома яшчэ не было.
Пасля ператрус мама патэлефанавала бабулі і распавяла ўсё. А та сказала, што можа быць праслухоўка. Потым праз 2 дні да нас прыйшлі і сказалі, што тут небяспечна. Але мы нікуды не паехалі. А потым і маму забралі. На наступны дзень мы пайшлі ў школу. Потым сабралі першую перадачу маме і тату. Я будаваў лего. Хтосьці пачаў моцна стукаць, а гэта быў вечар. Мы спалохаліся, што нам выб'юць дзверы. Мама падышла і адкрыла, а яны заляцелі і сталі моцна крычаць. Там было 8 чалавек. Толькі вочы бачныя, а яны ўсе ў чорным. А тату паставілі на сцяны і трымалі. А яны сказалі маме збірацца ехаць з імі. А я пачаў бегаць па іх пакоях і крычаў, каб маму не забіралі. Я схапіў яе, а яны адарвалі мяне ад яе. Калі маму забралі, тата сказаў хутка апранацца, і мы з'ехалі да бабулі. І тады мы сталі ўсім казаць. Моя мама ў турме. І моя мама ў турме. І мне ее бесконца шкада. Калі бы я магла замяніцца з ёй. Я не ведаю, навошта яна там, бо яна нічога дрэннага не зрабіла. Я дакладна ведаю, што моя мама добрая. Я трапіла ў бальніцу, калі забралі мою маму, і мне нельга было плакаць, бо я б задахнулася. Я скажу, куды нельга ехаць, калі вы не хочаце, як моя мама, быць у турме. У Беларусь. Так, у час вялікай траўмы ці стрэсу бывае такое, што дзіцёнку вельмі цяжка перажыць ноч. Дзённыя рэчы адыходзяць, і дзіцёнак, нават калі ён вельмі малы, сустракаецца з цішынёй ночы. У дзяцей такая цішыня выклікае страхі, а ўяўленне малюе жудасных пачвар, якія вырываюцца на свабоду ў снах. Гэта праяўляецца праз дзіцячыя стогны, лямант, слёзы. У кожнага з нас ёсць месцы, куды мы вяртаемся ў такіх снах, і немагчыма гэтага пазбегнуць. Притуляй мяне, калыхай у сне, павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Мама, мне сёння сніліся кашмары, Дзе ўсё не так, як ты спявала, дзе ўсё схавалася ў цень. Мне сніўся сон адразу ў тую ноч, калі забралі маму. Мы з ёй гулялі па нашай вёсцы і пачаўся моцны вецер. Мы спрабавалі трымацца за дрэва, але было так страшна, і моцны вецер адарваў нас ад дрэва. Мама прасіла мяне трымацца за ўсіх сіл, які ў мяне ёсць. А потым маму змыў вецер, і я вельмі крычала. А мне сніўся сон. Усё пачынаецца з таго, што я прачынаюсь на зялёным лужку, неба блакітнае,
Усё зяе жоўтым, лётаюць феі-матылькі. А побач з лужком вялікі лес. Куды ні глянь, усюды чорны лес. Я даходжу да яго, а там нейкія небачныя палі. Я дакранаюся да іх, а яны пачынаюць свяціцца блакітным. Гэтыя небачныя палі нагадваюць мне, што ёсць нейкія межы, якія нельга парушаць. Я ведаю, хто парушыў закон, таму будзе дрэнна. Па другім баку леса знаходзяцца людзі ў чорным. Яны падыходзяць да гэтых небачных бар'ераў. Яны глядзяць на фейчак, якія могуць пралятаць гэтыя небачныя бар'еры. І вось некаторыя з іх палезлі туды. І наступіла справядлівасць. Яны выпарыліся ў гэтым чорным лесе. А мне сніўся сон, што у аднаго хлопчыка было шмат дзіцячых крыўдаў на бацькоў. Ён сустрэў жанчыну, якая сказала яму, каб пазбавіцца іх, трэба перамагчы 3 дэманаў. Хлопчык паляцеў на першую планету, перамагаць першага дэмана. Дэман быў увесь чорны, у масцы і са зброяй. Яны змагаліся, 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 змагаліся. Было шмат крыві. Хлопчык перамог першага дэмана, сарваў з яго маску, і той растварыўся. А вось другі дэман быў яйцагаловы і лысы. Сваім віскам ён глушыў сапернікаў. Герой павінен быў стаць глуханямы, каб не чуць усю несправядлівасць, якую крычаў дэман. І так ён перамог другога. А вось трэці валодаў здольнасцю выклікаць ілжывыя думкі. І гэта было самае цяжкае, каб не паверыць у ўсю хлусню, якую паказваюць па тэлевізары. Хлопчык вельмі стараўся не верыць у ўсе гэтай карцінкі. Яму вельмі дапамагала мама і бабуля. Яны казалі, што ўсё гэта маніпуляцыя, каб прымусіць полюбіць Лу. А потым я прачнуўся і не зразумеў, ці перамог хлопчык гэтага апошняга дэмана, ці не. Я ляцеў і упаў на стол, дзе білі і забівалі людзей. Нейкая старуха замахнулася на мяне сякерай. Я вельмі моцна спалохаўся і апынуўся ў пясочніцы. І я адчуў, што я адзін ва ўсім двары, і нікога з добрых людзей не было, і ніхто не мог дапамагчы мне. А я прысніў, што будаваў для таты дом. Дом быў двухпавярховы. На самым версе была спальня. У спальні той было яшчэ медзведзяня. Яно будзе ахоўваць дом, пакуль тата ў турме. І здарылася дрэнная навіна. Мы чакалі тату і паехалі ў падарожжа. А там была прорва, і мы беглі. За намі гналіся чорныя дзядзькі. Нам было вельмі страшна, у нас заканчваліся сілы. І майго брата злавілі гэтыя чорныя. А я стаў кідаць усе камяні, забег на дах і стаў моцна крычаць, каб яны спалохаліся.
Я вельмі не хацеў чыняць злачынства. Я не хацеў забіваць іх. Потым мой брат вырваўся, мы пабеглі ў хату. Мы зачыніліся там і схаваліся ў шафу. Сядзелі, каб нас не было чуваць нікому. І ў думках я вельмі прасіў, каб тата хутчэй вярнуўся з турмы. Справядлівасць жыве ўнутры чалавека. Справядлівасць жыве ўнутры чалавека. Справядлівасць жыве ўнутры чалавека. А ў суперліхадзеяў яе няма. У іх замест справядлівасці зладзейства. У Беларусі суперліхадзеі хочуць знішчыць усіх людзей. Самы галоўны з іх – Лу. Ён хоча быць вышэй сусвету. Што ў яго ўнутры – незразумела. Яго выхавалі як быццам адразу злым. Хіміяй, што так спрацавала, што ён не можа адчуць любоў. Ён можа любіць толькі сваё жыццё. Ён выбраў такі шлях. А іншыя суперліхадзеі яму падпарадкоўваюцца. Яны ўсе чорныя, выходзяць толькі ноччу, а днём яны празрыстыя і пахожыя на монстраў. Лепш нікому не ведаць, што яны робяць. Яны вялікія дурні. Лепш да іх не савацца, яны прычыняюць кроў. Для іх кроў гэта пітво. Для іх кроў гэта пітво. Для іх кроў гэта пітво. Вось яны здзекуюцца над людзьмі. Так, часам перамага не дабро. Гэта калі ўсе суперліхадзеі выходзяць, а добрыя людзі забыліся, як абараняць дабро. Яны проста вельмі стаміліся змагацца са злом. Вось дні карыстаюцца іх стомленасцю. Яны праігрываюць, а зло перамагае. Каб яны змаглі перамагчы, трэба даведацца, дзе жывуць суперліхадзеі. Бо ўсім добрым трэба дамовіцца, аб'яднаць сваё дабро і пачаць змагацца сілай. Калі сілы добра усе разам аб'ядноўваюцца, яны сапраўды перамагаюць зло. А самым галоўным суперліхадзеям яны зробяць тое, што і не ўмее. Яны зачаруюць яго добром. І суперліхадзей ад гэтага памрэ. Ён не можа трываць дабро. А ўсе яго памочнікі стануць нерэальнымі. І іх больш не будзе. Неделя ракі, дзень мае броду, шэрыя быкі, танчыць карагоды, ланцугі ўначы, адліваюць златам, ворон там крычыць, звукам родным братам палыхае там, вогнішча да неба, п'юць яны віно, заядаюць хлебам, песні ім пяюць, старыя цыганкі б'юць капытам б'юць. А ў небе маланкі, гэтыя быкі маюць сваю праўду, ім не трэба сонца, цемра ім багата, ім вясны не трэба, ім зімы паволей, каб ты, хлопец, спаў на печы ў няволі. Край, шукай у снах юнацтва свае мары, край, гукай вясны зелёной цёплай чары, край, спявай дружна песни райской воли, край, край, а нібы кол вернецца доля. Аднойчы ў Менску жила одна бедная сям'я. Там был сынок Вашка. Я застаўся адзін з мамай. Мама яго
часто пакідала дома аднога. І казала, каб ён нікому дзверы не адчыняў. Вашка, ты застаешься адзін дома. Калі ласка, нікому дзверы не адчыняй, а то могуць варвацца слугі бабы-ягі і схапіць цябе. Яны могуць быць у ахоўных масках і касцюмах. Чтобы нас никто не узнал. Мы не любим, когда нам в лицо смотрят. Тады у них пачынаецца сумленне. У нас есть веретено. И мы им колем людей. И любим все пачкать кровью. І вось прилетела баба Яга і забрала мяне. Спят сыновья, молчит семья, женщины красятся, и дети прячутся стать в хоровод. Майор идет! Потому и страшно! Потому и страшно! Потому и страшно! Потому и страшно! Сюда! В глаза смотри! Что ты улыбаешься, а? Я тебя заберу с собой, понял ты? И ты будешь мыть мне полы, ты будешь убирать, ты будешь Все делать, все, что я тебе сказал, понял? Ты не будешь есть, я не буду тебя кормить, и ты будешь все время жить в темном уголке, понял? А теперь топи баньку и мой моих солдат! Честная, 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 честная. Я ненавидел всех этих солдат усім сердцем. И решил их умертвить. Я стал подманывать их, ласкаво з ними размовлял и стал приносить им хлеб и ягодный компот. И стал прикидываться, что я им служу. И яны мне поверили. А я тим часом шукала свайго хлопчика. Я много плакала і думала, навошта я пакінула яго аднаго. Мама часто ратувала мяне парадамі. Але ж мне трэба было працаваць, каб у Вашкі былі ежа і забавы. Мама заўсёды мне казала, у дом нікога не пускаць. У адказ на дрэннае заўсёды рабіць добрае і заўсёды казаць праўду. Я не ведала, як выратаваць дзіця. Я не могла попросить дапамогі ў бацькі, таму што яго даўно забралі. Таму у маю галаву прыйшлі злыя думкі. Я хачу гэту старую каргу задушыць. Я прыйшла да бабы Ягі, але ж там нікога не было. Тады я пачала клікаць Вашку чароўнымі гукамі. Притуляй мяне, калыхай у сне, павяртай назад у дзіцячы свет. Притуляй мяне,
да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Машка! Машка! Мам. Я подсыпал чаровное зелье этим черным людям. І ми все уснули. Я іх звязала, каб яны больш ні да кога не маглі прыходзіць. Яны запалілі лазню і закінулі туды нас. Інакш мы бы не выратавалі іншых людзей. А потым мы вырашылі вяртацца дадому. Баба Яга так орала, что чуть не лопнула, когда узнала, что сгорели ее солдаты. Она даже нечаянно ударила себя палкой. Да, мразь, сука, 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 сука. Честная. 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 А мы пераехалі ў іншую краіну, куды бабе Язе яе злыднем уезд забаронены. І так мы выратаваліся. Мам, ці трэба марыць? Трэба. Ну, вось навошта ты марыш? Ведаеш, у 10 гадоў чалавек адчувае сябе свабодна. У 20 не вельмі свабодна. У 30 амаль не свабодна. У 40 гадоў чалавеку не можа бегаць і скакаць. А ў 50 яму зусім складана рухацца. У 90 людзі збіраюцца і паміраюць. Ведаеш, а я мару, каб яны заўсёды былі свабоднымі, як у 10 гадоў. Я мару, каб на дзень нараджэння атрымаць кота, каб мы з ім разам жылі, і каб тата вярнуўся да нас з турмы, і каб мы ўсе разам жылі ў нас дома. А я мару, каб маму адпусцілі ў сакавіку, каб ёй далі хатнюю хімію. Хатняя хімія – гэта значыць, яна будзе дома і будзе хадзіць азначацца ў міліцыю 3 гады. Хатняя хімія – гэта значыць, яна будзе дома, і я буду адчуваць шчасце, і больш нічога. Я мару про Майнкрафт, каб пабудаваць супергорад, дзе быў бы бязмежны інтэрнэт, і дзесьці мне забаранялі бы ім карыстацца. Яшчэ я хачу быць заўсёды вясёлым. Яшчэ хачу чароўны пульт, каб я мог выключыць гук жахлівым людзям. А яшчэ я мару, каб зноў пабываць у Беларусі і ўбачыць свой стары пакой і ўбачыць бабулю з дзядуляй. А я мару, каб жыццё было справядлівым, каб паміж людзьмі быў мір і згода. Вярнуцца ў Менск, канешне. А яшчэ мне патрэбны дрон, каб я на ім мог ганяць у Беларусь і глядзець, як там справы, пакуль я не магу вярнуцца сам. Я мару, каб жыццё было справядлівым, каб паміж людзьмі быў мір і згода. Я хачу,
каб моя мама хутчэй вярнулася з турмы. Застанецца, калі зноў адкрые ўсё. Што застанецца, калі ветер развее ўсё. Што застанецца, калі скончыцца ўсё. Толькі любоў, толькі любоў, толькі любоў, толькі любоў. Толькі любоў. Сусвет, я спадзяюся, ты пачуў нас.